Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Да моладзі». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма нашай гутаркі – піжама або даспехі. Несправядлівасць у значнай меры ўзмацняе чаканне пераменаў. Калі кепска, так хочацца, каб было добра. Калі балюча, чакаеш палягчэння. Шэра, марыш, каб прайшлі хмары і зазірнула сонейка. Нічога новага. Рабы-габрэі ў Егіпце марылі стаць вольнымі. Ізраільцяне і юдэі ў асірыйскім і вавілонскім палоне хацелі ступіць на сваю зямлю і ўбачыць адраджэнне храма. Палестына ў часы імперыі марыла скінуць сябе рымскія ланцугі. Царква ў часы Савецкага звяза малілася пра тое, каб не было жалезнага заслону і прыйшла свабода. Так і сёння ўсё часцей і часцей даводзіцца чуць пра новыя і лепшыя часы ў нашай краіне. Але не так важна, дзе мы. Значна важней, хто мы. Пра гэта і наш сённяшні тэкст. Давайте прачытаем першае пасланне да фесаланікійцаў, 5 раздзел, з 4 па 11 вершы. Але вы, браты, не ў цемры, каб дзень застаў вас як злодзей, бо ўсе вы сыны святла і сыны дня. Мы не сыны ночы, не цемры. Дык вось, не будзем спаць, як іншыя, а будзем чуваць і цвярозіцца. Бо хто спіць, спіць уночы, і хто упіваецца, упіваецца ўночы. Мы ж, як сыны дня, будзем цвярозіцца, апрануўшыся ў браню веры і любові і ў шалом надзеі на збавенне, таму што Бог вызначыў нас не на гнеў, а на атрыманне збавення праз Господа нашага Ісуса Хрыста, які памёр за нас, каб мы ці то чуваем, ці то спім, жылі разам з ім. Таму умаўляйце адно аднаго і навучайце адно аднаго, як вы і робіце. Гэтыя словы трэба разглядаць першым чынам у кантэксце другога прышэсця Ісуса Хрыста. З пачатку 5 раздзела Павел казаў, што Христос вернецца. Яго прыход у гэты свет будзе раптоўным, так як прыходзіць злодзей, і немінучым, так як адбываюцца роды. Вось толькі для адных такая падзея бяда, а для іншых радасць. Паслухайце. Амос пісаў: «Гора тым, якія жадаюць дня Гасподняга. Навошта вам гэты дзень Гасподні? Ён цемра, а не святло. Ён цемра, і няма ў ім ззяння». Па словах прарока, Бог прыйдзе, каб пакараць грэх і непаслушэнства. Але ёсць і іншая карціна нецярплівага чакання Бога. Ян Багаслоў пісаў у апошнім раздзеле сваёй кнігі «Адкрыццё»: «Набліжайся, Господзя». Юдэі жылі месіянскімі чаканнямі. Яны казалі, што цяперашні век непаўторна дрэнны, а будучы залаты, Божы. Я не стаўлюся да той катэгорыі людзей, якія дзеляць свет на белы і чорны. Я не прапаведую катэгарычнасць тых ці іншых рэчаў, таму што Бог вельмі часта разбурае стэрэатыпнасць нашага мыслення. Аднак апостал Павел у сваіх словах вельмі катэгарычны. Ён кажа, што існуе толькі два берага, на якіх мы можам стаяць, цёмны і светлы. Не ведаеш або ведаеш Бога. Вось што ён піша: «Сыны ночы, цемры, сыны дня, святла». На мой погляд, вельмі моцныя метафоры. Я б нават сказаў яскравыя. Яны прымушаюць задаваць пытанні да свайго сэрца і жыцця. Я цяпер чытаю кнігу пад назвай «Нарысы злачыннага свету». Аўтар Варлам Шаламаў, адзін з тых, хто апісваў праўду злачынстваў савецкай улады. Гэта кніга пра светапогляд вязняў, якія сядзелі ў савецкіх турмах. Кніга перавярнула мой светапогляд пра шматлікія рэчы.
І справа не ў тым, што савецкая ўлада спарадзіла велізарную колькасць злачыннага элемента, і нават не ў тым, што потым марнавала мільёны рублёў на іх перавыхаванне. Я чытаў і думаў, якое каменнае сэрца, калі ў ім няма святла Христова. Аднак не абавязкова казаць толькі пра сапраўдных злачынцаў грамадства. Давайте прыгадаем сябе, сваіх сяброў, суседзяў, калегаў, сваякоў. Калі ў іх жыцці няма Бога, яны ў цемры, яны сыны і дочкі ночы. Хрысціяне жывуць інакш. Іх мір дыяметральна процілеглы, бо там, дзе з'яўляецца Христос, рассейваюцца хмары. Евангелие кажа пра гэта. Наш час зусім адрозніваецца ад часу Хрыста. Паслухайце, ён прыйшоў прасвятліць тых, хто сядзіць у цемры, у цені смяротным, скіраваць ногі іхнія на шлях міру, напісана ў Евангелі паводле Лукі. Атрымліваецца, там, дзе Христос, там світанак новай эпохі. З яго пачынаецца святло і дзень. Пра гэта пісалі аўтары Новага Запавету, напрыклад, Ян. Цемра праходзіць, і ўжо святло свеціць. Ці Пётр, мы верым у таго, хто выклікаў вас з цемры ў цудоўнае сваё святло. З аднаго боку, старая эпоха не скончылася, новая яшчэ не наступіла. Біблія быццам кажа пра накладанне эпох новай на старую. Але паглядзіце вакол, няўжо Евангелие атрымала перамогу? Свет па-ранейшаму ў духоўных піжамах, а хрысціяне па-ранейшаму апранаюць духоўныя даспехі. Ідзе барацьба светапоглядаў. Павел кажа фесаланікійцам, ёсць Христовы, а ёсць іншыя, астатняе чалавецтва. Насамрэч, гэта самае важнае. Не пытанне, калі Бог прыйдзе днём ці ўначы, важнае іншае, хто ты і на якім ты баку. Давайте паспрабуем апісаць лад жыцця сучаснага чалавека словамі Паўла. Сыны ночы. Назавем іх людзьмі, апранутымі ў піжамы. Апостал выкарыстоўвае некалькі слоў, калі апісвае іх. Цемра, сон, п'янства. Іх жыццё ноч. Яны спяць і няздольныя цвяроза думаць. Мне на ўспамін прыйшлі словы аднаго аўтара, які распавядаў, як адзін чалавек знайшоў у пячоры цыган. Ён іх спытаў, што вы робіце? У адказ пачуў, пагібаем. Чалавецтва гіне. Мы бачым духоўную абыякавасць і ляноту. Нават моладзь не бачыць сэнсу жыцця. Навакольны свет уплывае на нас і нашых дзяцей. Сыны дня. Назавем іх людзьмі, апранутымі ў даспехі. Павел апісвае іх зброю наступнымі словамі: вера, надзея, любоў. Гэта зусім іншае жыццё. Вера – стрыжань, надзея – якар, любоў – усё. Веру і любоў Павел параўноўвае з бранёй, надзею з шаломам. Гэтыя якасці абараняюць наша сэрца і розум, але нават такога выдатнага абмундзіравання недастаткова. Патрэбна іншая дапамога, сіла звыш. Як жа падрыхтавацца да прышэсця Хрыста? Нельга губляць фокус. Калі не будзе фокусу, фотаздымак будзе змазаным, а відэазапіс мутным. Чытаю гэтыя словы Паўла, прыгадваю іншае пасланне. Наш фокус – Бог і ўласнае сэрца. Павел выкарыстоўвае вызначаныя словы, каб узброіць фесаланікійцаў. 3 дзеяслова. На іх звернем увагу. Першае – чуваць. Слова, якое выкарыстоўвае Павел, злучана з нашым унутраным станам, утрыманнем сэрца. Мы можам не спаць па розных прычынах. Змена гадзінных паясоў, праца, якую трэба скончыць, падрыхтоўка да мерапрыемстваў ці адказнаму служэнню. Ёсць прычыны непаважлівыя. Інтэрнэт, серыялы, кампутарныя гульні. Але нам трэба разумець, што час не наш, ён Божы, і ім трэба разумна карыстацца. Ці наша сэрца чувае? Другое. Цвярозіцца. Слова, якое выкарыстоўвае Павел, злучана з нашымі маральнымі ўчынкамі, вонкавым жыццём. Унутраны стан вызначае наша штодзённае жыццё, але наколькі нашы ўчынкі маральныя, эгаістычныя яны ці ахвярныя? Павел кажа пра актыўнае чаканне Хрыста. Не трэба сядзець, паклаўшы рукі, трэба дзейнічаць.
служыць іншым. Незадоўга да пакутаў Христос абмывае ногі сваім вучням. У Гефсіманскім садзе наш Господ вылечвае вуха Малху, клапоціцца пра бяспеку вучняў. Пасля бичавання перажывае пра іерусалімскіх жанчын, а на крыжы думае пра маці і нават разбойніка. Ці гатовыя нашы рукі да служэння? Трэцяе – навучаць. Слова, якое выкарыстоўвае Павел, злучана з нашым служэннем іншым, адкрытымі вуснамі. Нас павінны суцяшаць і падтрымліваць Божыя абяцання. У іх сіла, яны быццам вітаміны для сэрца. Разам з тым кожны з нас словамі можа склеіваць разарваны свет. Калі біблейскай мовай прывесці іншых да сапраўднай крыніцы, дапамагчы і ўбачыць, пачуць Божыя абяцанні, пакласці на іх палец. Павел разумее гэта так. Бог вызначыў нас не на гнеў, а на атрыманне збавення праз Господа нашага Ісуса Хрыста, які памёр за нас, каб мы ці то чуваем, ці то спім, жылі разам з ім. Христос, прышэсце якога мы чакаем, той самы Христос, які памёр і ўваскрэс. Няхай гэта думка будзе дапамогай для іншых. Няхай яна вызначае наша служэнне іншым. Няхай робіць наша сэрца непахісным. Прышэсце Хрыста не можа спалохаць тых, хто выратаваны ім, жыве з ім, чакае яго. Засталося вызначыцца, хто мы, сыны ночы або сыны дня. У піжамах мы ці ў даспехах. В небесных доспехах войдем в этот мир, ведет эту битву Господь. Земное оружие нас не устрашит, ведет эту битву Господь. Иисусу слава, сила, мудрость и крепость и честь. Иисусу слава, сила, мудрость и крепость и честь. Пусть воинство тьмы выйдет из берегов, ведет эту битву Господь. Мы кровью Его остановим врагов, ведет эту битву Господь. Иисусу слава, сила, мудрость и крепость и честь. Иисусу слава, сила, мудрость и крепость и честь. И если тяжел для тебя этот бой, ведет эту битву Господь. Смелее, мой друг, твой Спаситель с тобой, ведет эту битву Господь. Иисусу слава, сила, мудрость и крепость и честь. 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 Мудрость и честь. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.